Говорю. Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Не здавайся, Пакайо. Вітаю, Пакайо. Вітаю! Гей, зірні на пата. Хутчэй, Пакайо, абярніся. А што пата робіць? Па-мойму, Пакайо не ведае. Цікава. А хтосьці з вас ведае, што робіць пата? Скача! Скача! Так, пата скача са скакалкай. Цікава, хто там яшчэ? Слоня! Ха-ха, вядома. Здарова, слоня. Слоня таксама мае скакалку. Скакалка! Покайо! Скакалка! Зразумела. Здаецца, Пакаё таксама хоча скакалку. Дзякуй, слоня! Цяпер можаце скакаць разам. Ха-ха-ха, якая файная гульня. Скачам за слоняй. А ты дакладна ўмееш скакаць са скакалкай, Пакаё? Раз, два, три! О, божачкі, не так проста, як падаецца, праўда? Ведаю, схадзі па дапамогу да слоні і пата. Яны абавязкова пакажуць, як скакаць са скакалкай. Ну, калі ты ўпэўнены, Раз, два, три! Упс. Давай гэтым разам я палічу. Гатовы? Раз, два, тры. Пакаё. Скакалка. Бачыш, куды яна паляцела, Пакаё? Упс. Прабач, сонечка. Бедны Пакаё, ты так моцна хацеў паскакаць са скакалкай. Табе трэба дапамога. Хто ж навучыць цябе скакаць, Пакаё? Каго ён можа папрасіць? Хтосьці з вас падкажа, Пакаё? Попроси слоню и пата! Фантастычная ідэя. Проста папрасі Слоню і Пата Пакаё. Навучыце Пакаё. А, мне ясна, так, добрая думка. Калі Слоню і Пато патрымаюць скакалку, табе застанецца думаць толькі пра скокі. Пакуль зарана, Пакаё. Каб ты мог скакаць, скакалку трэба круціць. Хочаш, я зноў палічу? Добра. Гатовы? Раз, два, тры. Ха-ха, малайчына, Пакаё. Атрымалася. Ты навучыўся скакаць. Бачыш, Пакаё, часам добра папрасіць іншых аб дапамозе. Без дапамогі ты праскочыў бы ўсю весялосць. Ах, гэта быў чарговы дзень з нашым сябрам Пакаё. Ну, давайце працягваць скакаць. Бывайце, да сустрэчы! Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзяцей «Жэўжык», Станіславу Янукову, Сяргею Адзянцу, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы, Яліне Ваяйковым, Надзеі, Сяргею Сакольчыкам, Сяргею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.